Метро – гэта не толькі грамадскі транспарт, а і цэлая сістэма, якая зменьвае кошты нерухомасці, рух наземнага транспарта, а таксама стварае бяспечную прастору у выпадку вайсковай загрозы. Вы на канале «Фактор горада». Меня клічуць Даніл, і цягам наступных 10 хвілін я распавяду вам, якім чынам будуюць падземную чыгунку, што за тэхналогіі выкарыстоўваюцца і якія фактары ўплываюць на кошты будаўніцтва. Але перед пачаткам клічу вас падпісацца на гэты канал, каб не прапускаць новы контент. Ад ідэі да запуску руху цягнікоў праходзіць некалькі этапаў, з якіх асноўных 3 – падрыхтоўчы, будаўнічы і адладачны. Пачнем з першага. Планіроўшчыкі даследуюць умоўныя маршруты і лакацыі станцыі, якія будуць аптымальнымі для горада. Аналізуюць, як трасаванне ўплывае на кошт праекта і ці ёсць месцы для пабудовы неабходных абслугоўваючых канструкцый. Важнай з'яўляецца і геалагічная праца, якая выяўляе на шляху лініі нестабільныя грунты, падземныя рушаіны і гэтак далей. На падставе гэтага аналізу пачынаецца праектаванне. Напрыклад, першапачаткова вакзальная станцыя ў Менску планавалася непасрэдна пад прывакзальнай плошчай. Аднак дзеля эканоміі сродкаў ад такой складанай ідэі адмовіліся, і трэцяя лінія прайшла з паўднёвага боку чыгункі на вуліцы Дружнай. Такім чынам праект быў аптымізаваны. Падрыхтоўка ўключае таксама і перанос падземных камунікацый, знос будынкаў, якія перашкаджаюць будаўніцтву і гэтак далей. Праектаванне павінна быць уважлівым, каб зменшыць шкоду гарадской забудове, а таксама сэканоміць сродкі на пабудову лініі. Другі этап – будаўніцтва. Якім чынам яно адбываецца? Перагоны, туннелі і станцыі падзяляюць на 2 тыпы – адкрытыя і закрытыя. Яны адрозніваюцца па спосабу будаўніцтва і размяшчэння. Адкрытыя канструкцыі знаходзяцца на паверхні або на невялікай глыбіні, што спрыяе хутчэйшаму і больш эканамічнаму будаўніцтву, але яны займаюць больш месца. Закрытыя канструкцыі размешчаны на вялікай глыбіні і патрабуюць значных выдаткаў і складаных земляных работ, аднак займаюць менш прасторы на паверхні. Дзеля іх не патрэбен велічэзны катлаван сярод гарадской забудовы. У Менску ўсе станцыі пабудаваны адкрытым шляхам, а туннельныя пераходы ў большасці выпадкаў пракладаюць закрытым. Як гэта адбываецца? Пасля падрыхтовачных прац на месцы станцыі і вентыляцыйных шахт выкопваюць катлаваны, якія фіксуюць у жалезабетонных сценках. Ад іх пачынаюць свой шлях туннелі-праходчыцкія комплексы. Надалей я буду называць іх ТПК. Яны працуюць па прынцыпе адначасовага бурэння і устаноўкі апораў. Спецыяльны машынны комплекс прасоўваецца ў глебе, вырабляючы туннель і адначасова усталёўваючы канструктыўныя элементы. Зараз вы бачыце цюбінгі. З іх пабудована большая частка закрытых падземных канструкцый. Як толькі камбайн ці немеханізаваны шчыт з людзьмі прасоўваецца наперад, яго усталёўваюць і так надалей па колу. У Менску падчас будаўніцтва працуе як камбайн, алеся, так і немеханізаваныя шчыты. Працэс праходкі складаны і небяспечны. Глеба бывае вельмі рознай. Дакладна невядома пра ўсе падземныя рушаіны, скапленні вады і гэтак далей. Даволі часта тэрмін адкрыцця метро пераносяць менавіта праз геалагічныя складанасці. У Кіеве такім участкам з'яўляецца, напрыклад, перагон між Лыбецкай і Дамеевскай станцыяй. Яго не будавалі ў савецкі перыяд праз вялікую колькасць грунтовых водаў, а падчас будаўніцтва ў нулявых у выніку абвалу глебы загінулі людзі. Ужо пасля адкрыцця канструкцыя туннеля не абслугоўвалася, на маю думку, належным чынам, што і прывяло да аварыі, вымушанай перабудовы і гэтак далей. На гэтым канале я неаднаразова казаў пра тое, што абслугоўванне інфраструктуры – незаўважная праца, яна не надае прывілеяў неадказным кіраўнікам. У Менску цэлы шэраг падобных перагонаў, патрабуючых сталага контроля. Частка першай лініі ад Інстытута культуры да Малінаўкі мала падобныя складанасці пры будаўніцтве. Таксама існуе участак пад Свіслачу,
каля станції Плошча Перамогі і раён станції Перашамайская. Усіх іх трэба даглядаць, каб не паўтарыць кіеўскі досвед. Вядома, што складаная праходка патрабуе дадатковых тэхналогій і коштаў, таму рэдка калі тунэлі будуюць своечасова, укладаючыся пры гэтым у бюджэт. Такого потопу у туннеле Петр Миколаевич не бачыў ні на адной з 28 станцый. Падземная вода значна ускладніла жыццё не толькі будаўнікам, але і жыхарам горада. Здача станцыі Малінаўка затрымліваецца. Больш таго, каб не дапусціць абвалу грунту, было прынята рашэнне перакрыць для руху грамадскага транспарту частку праспекта Дзяржынскага. Допустим, как вот на этой линии мы столкнулись с такими условиями. Таких еще не было. Было и вода, было, все было. Но что 200 метров мы уже идем по воде. Сярэдняя хуткасць праходкі туннеля мелкага залегання з немеханізаваным ТПК ад некалькіх метраў у дзень до 20 і з камбайнаў ад 20 до 50. Кошт будаўніцтва 40 мільёнаў даляраў за кіламетр. Глыбокага залегання мінімум у 2 разы больш. Чаму лініі метрапалітэна будуюць чэргамі? Часцей за ўсё адчыняюцца адразу некалькі станцыяў, і адна з прычын – разваротныя тупікі. Цягнікам трэба выязджаць в адваротны бок, і станцыі, якія маюць такую магчымасць, занадта даўжэйшыя, ад таго і каштуюць болей. А як будуюць глыбокія станцыі на кшталт тых, што ёсць у Кіеве? Калі коратка, то такім жа чынам, што і туннелі. Шчыты праходзяць адлегласць будучай станцыі, а потым участак узмацняюць, туннелі з'еднуюць між сабой. Сувязь з зямлёй спачатку забяспечваюць праз шахтны ствол і толькі ў апошнюю чаргу выкопваюць туннель пад эскалатар. Да прыклада, кіеўская станцыя Львоўская брама пабудавана на 80%. Там ёсць вентыляцыя, чарговы і нават праводзяць канцэрты, але выхады на паверхню у звычайным разуменні там няма. Калі яе раскансервуюць, то першай справай пабудуюць эскалатарны туннель. Ці з'еднаны туннелі розных ліній між сабой? Так, звычайна. У Менску дзве службова-з'яднальных галіны. Сіняя і чырвоная лініі спалучаюцца ў раёне Кастрычніцкай. Не даязджае да яе, ад плошчы Перамогі можна пабачыць дадатковую каляіну, якая яднаецца да туннеля перад Нямігай. Аўтазаводская і Зеленалужская лініі звязаны туннелем пад вуліцай Клары Цэткін. За іх дапамогай цягнікі з розных дэпо можуць трапляць на лініі. Цікавы факт. У Менску ёсць перагон, які фактычна пракладзены над паверхняй зямлі. Між пралетарскай і трактарным заводам частка туннелі прайшла паверх ручаіны, а пасля пабудовы канструкцыі проста засыпалі зямлёю. Такі туннель пабудованы адкрытым тыпам. Пасля будаўніцтва яшчэ пэўны час займае адладка ўсіх складаных сістэм, ад семафораў да сістэмаў аўтавядзення, электрыкі, тэставанняў нагрузкі на туннелі і гэтак далей. У тым ліку правяраецца адпаведнасць габарытам. Дзеля гэтага існуюць адмысловыя машыны. Ось так выглядае тэставанне адноўленага туннеля ў Кіеве. А бліжэйшым часам 3 станцыі Менскага метрапалітэна скончаць усе агучаныя ў гэтым відэа этапы. Да 3-й лініі дададуць аэрадромную, Машанскі сад і слуцкі гасцінец. Больш затое адкрыецца асабістае дэпо. Я буду асвятляць усе гэтыя падзеі, таму падпісвайцеся на гэты канал. Пад ролікам таксама ёсць мой твітер і тэлеграм-канал праекта. Дзякуй за тое, што даглядзелі. Да сустрэчы!